Дорогие браты и сестры, день добрый. У гэтыя дні мы з пакланеннем скіравалі нашыя позіркі на Божага Сына, народжанага ў Бэтлееме. А сёння, ва ўрачыстасць Найсвяцейшай Багародзіцы Марыі, мы скіроўваем нашы вочы на Маці, але ўспрымаем іх абодвух у іхняй глыбокай сувязі. Гэтая сувязь не вычэрпваецца толькі фактам таго, што яна нарадзіла, а ён нарадзіўся. Езус быў народжаны ад жанчыны, каб выканаць місію збаўлення, а ягоная маці таксама не была пазбаўлена ўдзелу ў гэтай жа місіі. Больш за тое, яна была непарыўна з ёю звязана. Марыя разумее гэта, таму не абмяжоўваецца толькі сваімі матчынымі адносінамі з Езусам, але застаецца адкрытай і гатовай да ўсіх падзеяў, што адбываюцца вакол Яго. Яна захоўвае і разважае, шукае і ўдумваецца, як нагадвае нам сённяшняе Евангелле. Яна ўжо сказала сваё «так» і выказала згоду на ўдзел у ажыццяўленні Божага плану збаўлення. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Цяпер у маўчанні і засяроджанасці яна імкнецца усвядоміць, што Бог хоча ад яе дзень пры дні. Адведзеныя пастухоў даюць ёй магчымасць зразумець пэўны элемент Божай волі, што праяўляецца ў прысутнасці гэтых сціплых і бедных людзей. Евангеліст Лука апавядае нам пра адведзеных пастухоў, паслядоўна выкарыстоўваючы цэлы шэраг дзеясловаў, якія выражаюць дзеянне. Ён кажа, што яны пайшлі, спяшаючыся, знайшлі дзіцятка з Марыяй і Юзэфам, убачылі яго, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіця, і нарэшце праславілі Бога. Марыя уважліва сочыць за ўсім тым, што кажуць пастухі, што з імі здарылася, бо ў гэтым ужо заўважае дзеянне збаўлення, якое стане вынікам справы Езуса, і рыхтуецца належным чынам прыняць любое патрабаванне Пана. Бог жадае ад Марыі не толькі таго, каб яна стала маці Яго адзінароднага Сына, але таксама, каб яна супрацоўнічала з Сынам і праз Сына ў плане збаўлення, каб у ёй, пакорнай слузе, здзейсніліся вялікія справы Божай міласэрнасці. І вось калі мы, падобна да пастухоў, сузіраем вобраз дзіцятка на руках у ягонай маці, мы адчуваем, як у нашым сэрцы расце пачуцце вялізнай удзячнасці да той, якая дала свету збаўцу. Таму ў першы дзень Новага году мы кажам ёй: «Дзякуй Табе, о святая Маці Божага Сына Езуса, святая Багародзіца! Дзякуй за Тваю пакору, якая прыцягнула позірк Бога! Дзякуй за веру, з якой Ты прыняла ягонае слова! Дзякуй за мужнае, з якой Ты сказала: «Вось я», не памятаючы пра сябе, захопленая святою любоўю, стаўшыся адным са сваёй надзеяй. Дзякуй, о святая Багародзіца! Маліся за нас, пілігрымаў у часе,
дапамажы нам ісці шляхам міру. Амен. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam, quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc in semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc in semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc in semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Дарагія брати і сёстры, добрага вам Новага году! А год будзе добрым настолькі, наколькі кожны з нас будзе з Божаю дапамогаю імкнуцца рабіць дабро кожны дзень. Так будуецца мір. Калі мы кажам «не» на справе ненавісці і насіллю, і кажам «так» братэрству і паяднанню. Ужо 50 гадоў таму благаслаўлёны папа Павел VI у гэты дзень распачаў святкаваць Сусветны дзень міру, каб падмацаваць супольныя намаганні, скіраваныя на пабудову мірнага і братэрскага свету. У сёлетнім пасланні я прапанаваў у якасці тэмы разглядзець ненасілле як стыль палітыкі міру. На жаль, насілле выбухнула таксама ў гэтую ноч святочных пажаданняў і надзеі. З пачуццём болю я выказваю маю блізкасць турэцкаму народу. Малюся за шматлікіх ахвяраў, за параненых, за ўвесь народ у жалобе і прашу Пана Бога падтрымаць усіх людзей добрай волі, якія мужна закасваюць рукавы, рыхтуючыся даць адпор пошасці тэрарызму і гэтай крывавай пляме, якая пакрывае свет ценем страху і разгубленасці.
Я хачу падзякаваць прэзідэнту Італьянскай рэспублікі за віншаванні, якія ён скіраваў мне ўчора вечарам падчас свайго звароту да народа. Я ад шчырага сэрца віншую яго ўзаемна і прашу Божага благаслаўлення для італьянскага народа, каб, дзякуючы адказнаму і салідарнаму ўзаемадзеянню усіх ён мог з даверам і надзеяй глядзець у будучыню. Я вітаю вас усіх тут прысутных, сем'і, рухі, групы моладзі, і жадаю вам шчаслівага і спакойнага новага году. Я выказываю маю падзяку за шматлікія малітоўні ініцыятывы і дзеянні ў падтрымку міру, якія праходзяць ва ўсіх частках свету. Асаблівым чынам хачу ўзгадаць нацыянальны марш, які адбыўся ўчора ўвечары ў Балоніі па ініцыятыве італьянскай канферэнцыі біскупаў, Карытасу, каталіцкага дзеяння і арганізацыі Пакс Хрысці пры падтрымцы балонскай дыяцэзіі і мясцовых уладаў. Я вітаю удзельнікаў дэманстрацыі «Мір на ўсіх землях», якая прайшла па ініцыятыве супольнасці святога Ігідыя. Дзякуй за вашу прысутнасць і сведчанне. Усім я жадаю года міру у ласцы Пана і пад матчынаю абаронаю Багародзіцы Марыі. Вясёлых святаў. І, калі ласка, не забывайцеся маліцца за мяне. Смачнага абеду і да пабачэння.